Якога дзіўнага госця прывезлі да Лукашэнкі? Дзе цяпер знаходзіцца Мікола Статкевіч і што за дзяўчына выйграла конкурс «Міс Беларусь»? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Нечаканы госць, дзіўныя жарты і новыя апетыты Лукашэнкі. Сёння да яго ў Палац Незалежнасці прыслалі Уладзіміра Сальда, прызначанага Расіяй кіраўніка захопленай часткі Херсонскай вобласці. Яго лукашэнкаўская прэс-служба называе проста губернатарам, не канкрэтызуючы прыналежнасць рэгіёна. Херсонская вобласць, ды і ўсё. Прыезд гэтага калабаранта выглядае даволі трывожным знакам, бо яго можна разглядаць як рэакцыю Расіі на перамовы Лукашэнкі з амерыканцамі. Такім паказальным госцем у Крамлі фактычна ўказалі, што месца Лукашэнкі не сярод сусветных лідараў, а ў адным шэрагу з кіраўнікамі сваіх напаўзахопленых рэгіёнаў. Уладзіміра Сальда, які, дарэчы, прыехаў у Палац Незалежнасці зусім адзін, ён сустрэў дзіўным жартам, які для яго становіцца ўжо традыцыйным. Живой. Спасибо. Молодец. Калі Наталля Эйсмонт не акцэнтуе ўвагі на прыналежнасць госця, то Лукашенко нічога не саромеецца. Ён адкрыта назваў Херсонскую вобласць новымі тэрыторыямі России. Я очень внимательно наблюдаю за тем, как развиваются события на новых территориях России. Вы это хорошо знаете, особенно Херсонская область. Смотрю за вашими поездками. Меня удивляет то, что в этой ситуации, когда не просто постреливают, а идет война, совсем на вашей земле, вы хлеб убираете и занимаетесь другими вопросами. Тое, што на Херсоншчыне працягваюцца баявыя дзеянні, Лукашэнку не хвалюе. Як і любому іншаму прывазному губернатару, Сальду ён стаў уцюхваць усё, што толькі можна. Тлумачыцца гэта проста. Пуцін улівае ў захопленыя тэрыторыі шалёныя грошы, і Лукашенко хоча з гэтага хаця б нешта паймець. Я очень хорошо знаю, какое внимание уделяет Владимир Владимирович Путин развитию этих регионов. Идет приличное финансирование. Я уверен, что по цене-качеству равной продукции Беларуси у вас не будет. Тем более мы готовы создавать сервисные центры для того, чтобы обслуживать нашу, прежде всего, продукцию машиностроительного направления. Если вам что-то понадобится в области сельского хозяйства, вы скажите, мы обязательно будем поддерживать с вами отношения в этом плане. Усхваляваны калабарант Сальда спрабаваў пераканаць Лукашэнку ў тым, што на тэрыторыях, куды яго паставілі кіраўніком, хутка пачнецца мірнае жыццё, і ў сваю чаргу прапанаваў аддаць Беларусі частку ўзбярэжжа для будаўніцтва санаторыяў. Акрамя таго, акупант хоча атрымліваць сельскагаспадарчую тэхніку і калійныя ўгнаенні, а расплочвацца за гэта збіраюцца садавіной і гароднінай. Сустрэча Лукашэнкі і Сальда, які заўважна нерваваўся, адзначылася і даволі неадназначным дыялогам пра адзін народ. Калі госць меў пад гэтым на ўвазе рускіх і украінцаў, то Лукашенко дадаў у гэты шэраг і беларусаў. Вот я приехал в Беларусь, собственно говоря, даже не ощущаю, что я гость, я приехал, в общем-то, к своим друзьям. Вы не гость, вы не гость. Мы с вами советские люди, много работали в едином государстве. Это ваша земля, так как Украина и Херсонская область тоже моя тоже, земля. да. Там у нас один народ, и будем считать так, что история так распорядилась, что именно сейчас эти геополитические процессы начались сдвиги, и нам повезло жить в это время. Вот. Каждому дано в свое время жить. Лучше мы, чем наши дети и внуки. Пасля сустрэчы з расійскім калабарантам Лукашенко прыняў у сябе старшыню мытнага камітэта Уладзіміра Арлоўскага і толькі цяпер хоць неяк звярнуўся да сітуацыі на мяжы, якая з боку Польшчы закрытая вось ужо 4-е суткі. Ну что там, Владимир Николаевич, случилось у вас на границе? Говорят, не хотите вы автомобильный транспорт пропускать, не знаю, туда или обратно. Очереди образовались, что там поляки чудят. Профессиональная оценка, не политическая, а профессиональная. Что там с ними происходит? Далей жа тэму закрытых межаў Лукашенко вырашыў не развіваць. Галоўны беларускі мытнік у сваю чаргу паскардзіўся на цяжкую сітуацыю. Сваіх замежных калег ён абвінаваціў у маруднай працы і парушэнні міжнародных пагадненняў. Что касается выезда из страны, здесь, конечно, все зависит от сопредельной стороны. Сколько берут, столько мы оформляем на выезд. Берут мало.
меньше, чем в разы Берут, ты меньше. говори конкретно, не про то подумаю, что берут там взятки или сколько берут автомобилей. Пропускают автомобили к себе гораздо меньше, чем в разы меньше, чем установлено нашими соглашениями. Поэтому по грузовикам на литовском направлении до 100 грузовиков, хотя можем оформлять 500-600. На польском... Но они пообещали больше брать, как вы говорите, для оформления грузов, но берут значительно в разы меньше. Берут меньше. И То есть причем они нарушают соглашение. нарушают соглашение, причем принимают меньше умышленно. Пасля размовы з Лукашэнкам Уладзімір Арлоўскі паскардзіўся і журналістам. Па яго словах, з беларускімі мытнікамі ніяк не хочуць кантактаваць іх польскія, літоўскія і латвійскія калегі. Але калі раптам узаемадзеянне адновіцца, то пункты пропуску будуць гатовыя вярнуцца да працы за лічаныя гадзіны. На думку Арлоўскага, для гэтага патрэбная выключна воля іншых дзяржаў, а не эфектыўныя крокі беларускіх уладаў. Мы готовы к возобновлению работы в любом пункте пропуска. И если будет на то добрая воля наших соседей, мы готовы. У нас и личный состав есть, и все у нас осталось на местах. И техника, и компьютеры, все осталось. Поэтому какой бы пункт пропуска не был открыт, мы готовы буквально в часы занять рабочее место и осуществлять пропуск и контроль. Поэтому будем надеяться, что пункты пропуска будут открываться. По-другому между соседями быть не должно. Мікола Статкевіч знайшоўся ў калоніі Глыбокага. Нагадаем, што 69-гадовы палітвязень быў у групе з 52 чалавек, якіх вызвалілі з беларускіх турмаў і гвалтоўна адправілі за мяжу. Аднак падчас дэпартацыі Статкевіч выбіў нагой дзверы аўтобуса і выйшаў у нейтральнай зоне паміж Беларусю ды Літвой. Шматчасовыя спробы ўгавораў плёну не далі, пасля чаго людзі ў масках звезлі палітыка ў невядомым кірунку. Некалькі дзён пра Статкевіча не было інфармацыі, але ад вартай даверу крыніцы стала вядома, што яго вярнулі ў калонію. Калі палітык сапраўды быў памілаваны, то пасля перазатрымання яго мусілі адправіць у СІЗА ці ізалятар часовага ўтрымання. Аднак атрымліваецца, што ніякага памілавання насамрэч няма. Людзей проста гвалтоўна вывозяць з Беларусі, а калі нешта ідзе не так, то вяртаюць назад у турму. Адзінае станоўчае, што можна знайсці ў гэтай сітуацыі, гэта тое, што са Статкевічам, ад якога не было ніякай інфармацыі амаль 3 гады, змагла нарэшце паразмаўляць яго жонка Марына Адамовіч. Пераможцай конкурсу «Міс Беларусь» стала 18-гадовая ураджэнка Донецка. У пятніцу пасля спектакля ў Лошадскім парку Александр Лукашенко адправіўся ў палац спорту, дзе прайшоў фінал галоўнага айчыннага конкурсу прыгажосці. Гэтая сфера і так заўсёды была прадметам асаблівай увагі з боку ўладаў, а ў апошнія гады «Міс Беларусь» ператварыўся ў прапагандысцкае мерапрыемства, прыкладна такога ж гатунку, як марафон адзінства. Калі раней у світу Лукашэнкі траплялі ўжо пасля ўдзелу ў конкурсах прыгажосці, то цяпер стала ўсё наадварот. Вялікая частка з 24 фіналістак «Міс Беларусь 25» раней ужо свяціліся на праўладных мерапрыемствах. Галоўную прыгажуню краіны абіралі максімальна адыёзныя персанажы: міністр інфармацыі Марат Маркаў, сенатар Дмітрый Баскаў і нават былы камандзір мінскага АМАПа Дмітрый Балаба. Лукашенко глядзеў мерапрыемства ў кампаніі сваёй даўняй фаварыткі Уладлены Зайцевай, а па левую руку ад яго пасадзілі ўладальніцу тытулу «Міс Мінск» Надзею Тоўсцікаву. Таксама з Лукашэнкам пятнічны вечар правёў шпіц-умка, за якога адказвала доктарка Святлана Канашэнка. Хаця кіраўніка Беларусі амаль не паказвалі ў трансляцыі, яго ў фінале «Міс Беларусь» было зашмат. У рэтраспектыўным відэа яму дзякавалі за тое, што ён узяў пад сваё крыло сферу прыгажосці, а адно з дэфіле фіналісткі зладзілі ў рознакаляровых касцюмах з цытатамі Лукашэнкі. Не абышлося і без пацешнай міні-сцэнкі. Да яе, падобна, кіраўнік Беларусі аказаўся непадрыхтаваным. Сектор Е, ряд 4, место 16. Здрасте. Добрый вечер. Добрый. Дима, нас точно похвалят. Я думаю, Тео, пора закругляться. Но мы же еще мнения не спросили. Я думаю, Тео, после шоу нам все расскажут. Точно расскажут.
А то министр культуры как-то слегка побледнел. У выніку пераможцай конкурсу «Міс Беларусь 2025 стала 18гадовая Алена Кучарук. Яна нарадзілася ў Данецку, але ў дзяцінстве пераехала ў аграгарадок Гараны пад Полацкам. Дзяўчына вучыцца ў Наваполацкім музычным каледжы на харавога дырыжора. У падарунак яна атрымала грашовую прэмію і аўтамабіль «Джылі». Не выключана, што жыццё дзяўчыны цяпер крута зменіцца і замест працы ў якім-небудзь дзіцячым садку ці музычнай школе яна трапіць у кавуновы батальён. У Ашмянах памёр малады каталіцкі святар. У пятніцу 34гадовы ксёндз Ян Варанецкі правёў пахавальную імшу, пасля якой збіраўся на службу ў бальніцу, але туды святар не даехаў. Варанецкага знайшлі мёртвым каля касцёла. Папярэдне прычынай смерці стаў адарваўшыся тромб, але дакладную прычыну смерці вызначыць экспертыза. Летась ашмянскаму ксяндзу прысвячаў допіс адзін з лукашэнкаўскіх тэлеграм-каналаў. У ім Варанецкага абвінавацілі ў нелюбові да ўладаў, частых падарожжах у Еўропу і нежаданні супрацоўнічаць з сілавікамі. Ці быў працяг у гэтай гісторыі невядома, але не выключана, што пільная ўвага з боку сілавікоў магла адбіцца на здароўі святара. У беларускай міліцыі расказалі пра новы від махлярства, звязаны з банкаўскімі карткамі. Яго ахвярамі становяцца карыстальнікі плацежных сервісаў для пераводу грошай без камісій. Людзі адпраўляюць грошы, але насамрэч сродкі нікуды не даходзяць. Замест гэтага сервіс паведамляе пра памылку і прапануе аформіць зварот. Для гэтага трэба завесці дадатковую банкаўскую картку і перадаць яе рэквізіты так званай службе падтрымкі. Насамрэч гэтыя звесткі выкарыстоўваюцца махлярамі для таго, каб вывесці скрадзеныя ў іншых людзей грошы. Атрымліваецца, што чалавек не толькі губляе свае сродкі, але таксама становіцца пасярэднікам пры махлярскай аперацыі. Сілавікі просяць беларусаў звяртаць увагу. Калі на вашых рахунках з'явіліся незвычайныя залічэнні ці спісанні, ці калі вы сталі ахвярай сумнеўных сервісаў, пра гэта трэба тэрмінова паведаміць у міліцыю. Генпракурор Андрэй Швед накіраваў у Вярхоўны суд заяву аб прызнанні экстрэмісцкай арганізацыі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, які месціцца ў Вільні. Пасля рашэння суда, якое, мяркуючы па ўсім, з'яўляецца толькі пытаннем часу, ЕГУ з усімі яго падраздзяленнямі і сімволікай будзе забаронены ў Беларусі. Па версіі сілавікоў, універсітэт праводзіць мэтанакіраваную працу па дэстабілізацыі сацыяльна-палітычнай абстаноўкі ў Беларусі і выкарыстоўваецца замежнымі спецслужбамі, а моладзь там рыхтуюць да, цытата, рэалізацыі заходніх сцэнароў трансфармацыі палітычнай сістэмы ў Беларусі. Ва ўсёй гэтай сітуацыі ёсць адзін прававы нюанс. Беларускае заканадаўства адрознівае паняцце экстрэмісцкай арганізацыі і экстрэмісцкага фармавання. У першым выпадку крымінальная адказнасць прадугледжаная толькі для юрыдычных асоб і прадпрымальнікаў, то бок за вучобу ў ЕГУ звычайнага студэнта пасадзіць не могуць, але вядома, трэба заўсёды трымаць у галаве, што законы ў Беларусі трактуюцца вельмі адвольна. Затрымалі вядоўцу YouTube-канала, на якім праходзілі дэбаты лукашэнкаўцаў з прыхільнікамі перамен. Як стала вядома выданню «Позірк», 4 верасня быў затрыманы журналіст Кірыл Пазняк. Гэта здарылася ў той жа дзень, калі YouTube-канал «Платформа 375» быў прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. Некалькі гадоў таму менавіта на гэтым канале правялі некалькі дэбатаў паміж праўладнымі прапагандыстамі і іх апанентамі. Апошні эфір адбыўся 3 снежня 2022 года. У ім узялі ўдзел Рыгор Разаронак ды Юрый Терах, а апанировали ім Олег Талерчык ды Дзяніс Дудзінскі. Затрыманы цяпер Кірыл Пазняк выступаў у стрыме ў якасці вядучага. Падобна, што цяпер журналіста чакае следства і суд па палітычным артыкуле. Забанены спявак прызнаўся, што на пратэсты хадзіў п'яным, а цяпер марыць сыграць для Лукашэнкі на гітары. Некалі Саша Нема не вылазіў з тэлеэфіраў і розных праўладных канцэртаў, але ў 2020 годзе ён выступіў на баку народа, пасля чаго трапіў у апалу. Аднак летась спявак развёў бурную дзейнасць. Спачатку ён схадзіў пакаяцца ў Губазік, а перад апошнімі выбарамі напісаў панегірык з назвай «Надо батя» у падтрымку Аляксандра Лукашэнкі. Аднак выступаць яму ўсё роўна не даюць. Больш за тое, іншым спевакам нават забараняюць выконваць песні, напісаныя Сашам Нема. Нядаўна артыст зрабіў яшчэ адну спробу дагрукацца да Лукашэнкі і схадзіў на адзін з падкастаў. Свой удзел у пратэстах Саша Нема спісаў на алкаголь, тым больш, што напярэдадні ён браў удзел у праўладным туры. Мы работали эти концерты за Беларусь, да, вот в 2020 году. И за нами бегали непонятные люди с камерой, да, а что вы тут робите, а за кого агитуете? И мы отбивались, реально отбивались. И кого как замолотило в эту историю.
кто-то труханул, на кого-то надавили, кто-то еще как-то попал в эту историю. Я вообще нифига не помню, как я проснулся пьяный в центральном, по-моему, УВД, города Минска, 10 августа. Это на следующий день после выборов. Но я вернулся в город. Никакой, просто никакой. Адзінае, пра што цяпер марыць Саша Нема, гэта сыграць для Лукашэнкі на гітары. Если нас слышит Александр Григорьевич, я просто мечтаю, вот набравшись силы, опыта, мудрости, да, вот по-батьковски так сидеть и Валерия Бадинского ему так хорошенько на гитаре, как шарахнуть эти глаза напротив, как я умею, как я могу. А еще лучше, чтобы он в зале сидел, а все вокруг радовались. Вот такие белорусы. Какой оптимист. Спявак расказаў, што хадзіў на прыём да дзейнага міністра культуры Руслана Чарнецкага і падпісываў нейкія паперы. Цяпер ён чакае, пакуль яму дазволяць выступаць. Але ж прайшло ўжо паўгода, і дагэтуль лукашэнкаўцы маўчаць. У сеціве з'явілася відэа з Гатава пад Мінскам, на якім сабака пароды ротвейлер дапамагае сваёй гаспадыні выносіць смецце. Пітомец з гонарам нясе пакет з адкідамі проста да сметніцы. Адзінае, што яму не хапае росту, каб укінуць яго прама ў кантэйнер. Яму ў гэтым дапамагае гаспадар. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.